У мінулую суботу, 14 красавіка, адбыўся раённы суботнік. У гэты дзень жыхары Шклоўшчыны наводзілі парадак не толькі ў горадзе, але і ў іншых населеных пунктах раёна. Калектыў раённага дома культуры ў гэты дзень добра ўпарадкаваў сваю прылеглую тэрыторыю. Тут займаліся афарбоўкай бардзюраў, малых архітэктурных формаў і пабелам дрэў, а таксама стварэннем кветнікаў. У гарадскім парку актыўна вялася ўборка леташняга лісця і смецця. На дваровых тэрыторыях займаліся рамонтам і афарбоўкай дзіцячых спартыўных пляцовак, пабелам і пасадкай дрэў. На памятным знаку стэла за Дняпром моладзь горада пад эгідай раённага камітэта БРСМ таксама наводзіла парадак. Навучэнцы ліцэя, а таксама працоўная моладзь займалася пабелам дрэў, уборкай лістоты, сухіх галінак і іншага смецця. У гэты дзень у раёне праводзілася шмат іншых мерапрыемстваў па добраўпарадкаванні, аднаўленне участкаў дарог пасля праведзеных рамонтных прац, пасадка дрэў, правядзенне ямачнага рамонту дарог. Ужо ў гэтую суботу ў Беларусі пройдзе рэспубліканскі суботнік, на якім пры актыўным удзеле людзей будзе дароблена пачатае.